Больш за 200 зваротаў грамадзян, якіх хвалюе экалагічнае жыццё горада. У межах праграмы экакластера на працягу ўсяго года працавала грамадская прыёмная, якая выступае як пляцоўка, дзе кожны гараджанін можа атрымаць кансультацыю па рашэнні тых ці іншых экалагічных праблем, а таксама па стварэнні і захаванні зялёных зон у Брэсце. Першы ў горадзе парк лет, адну з такіх зон брэстаўчане атрымалі напрыканцы лета ў выніку праграмы «Разам для Брэста». Неабходна адзначыць і дзейнасць рэгіянальнага праекта «Разам для кожнага», які накіраваны на работу з актыўнымі грамадзянамі, гатовымі працаваць у галіне вырашэння экалагічных і мясцовых праблем. Проводили стажировки, показывали, как необходимо работать в решении локальных велосипедных экологических проблем города и, в принципе, показывали, как можно и какими инструментами пользоваться для решения, для налаживания диалога между местными органами власти, между активистами, между общественными организациями и другими инициативами. Акрамя праблем рэгіянальнага характару, дзейнасць экакластера закранае і развіццё міжнародных праблем у галіне экалогіі. Пашырэнне велатрасы Еўравела-2 яркі таму прыклад. Траса бярэ свой пачатак з далёкай Ірландыі і паступова праходзіць праз 7 еўрапейскіх сталіц. Должна, по нашим расчетам, пройти через Брест и дальше уже двигаться на Каменец, Новогрудок и Минск. Это большой туристический потенциал именно для города Бреста в качестве туристов, которые могут сюда приезжать. И на данный момент эта проблема не решена из-за того, что погранпереход Брест-Тирасполь со стороны Беларуси для велосипедистов пока закрыт. На будучы год у межах экакластера запланаваны шэраг задач, у тым ліку і да 1000-годдзя нараджэння горада. Традыцыйны фестываль без мотора, удзел у карнавале, а таксама маштабны форум актывістаў чакае берасцейцаў у новым 2019 годзе. Анастасія Кудзіч, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».